Тебе, Пане, спадзяюся, няхай не буду осоромлений навеки. Вызвали меня воли Твоей справедливости, схили свое ухо и вратуй мяне. О, Боже мой, Ты ратуешь мяне, тени Твои крылов хороша мне. О, Боже мой, Ты ратуешь мяне, тени Твои крылов хороша мне. Будь мне скалою пристанища, где я мог бы завсёды сховаться. Ты загадал уратовать мяне, бо Ты скала моя и моя твердыня. Боже мой, вызвали мяне з рук безбожного. О, Боже мой, Ты ратуешь мяне, тени Твои крылов хороша мне. О, Боже мой, Ты ратуешь мяне, тени Твои крылов хороша мне. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Хороша вас вітаць, дорогие браты и сестры, в эту недельную урочистость, коли мы святкуем Пасху Пана, перемогу Иисуса Христа над грехом, над смертью, над усім тым, что забивае нас, что забирае нашу радость. На пачатку імшы гэтай святой варта сабе усвядоміць прысутнасць сваю, прысутнасць братоў і сясцёр і Божую прысутнасць. Вось што тут і цяпер адбываецца нашае збаўленне. Тут і цяпер да нас прыходзіць Бог. Не калісьці Ён прыйдзе, не калісьці Ён прыходзіў, а сёння, тут і цяпер. Часамі такая свядомасць вельмі дапамагае сапраўды глыбока перажыць гэтую сустрэчу. Таму захочу на пачатку гэтай Еўхарыстыі усвядоміць сабе ўсё тое, з чым мы тут стаім, з чым мы прыходзім на гэтую Еўхарыстыю, што мы хочам Богу аддаць, што далучыць да ягонай святой ахвяры. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб пасвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні,
Няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Воды Иордану, радуйтесь, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Воды Иордану, радуйтесь, наш Спаситель приходит. Воды життя воды Иордану, радуйтесь, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Воды Иордану, радуйтесь, наш Спаситель приходит. Воды життя криниця пустыни. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амин. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Божа, володару небесный, Божа Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя вечно себе грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя вечно себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь правоучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухваляйся. Аминь. Молимся. Гэтую святую імшу цэлебрую за всю нашу парафію, за кожнага з нас, за нашыя сем'і, асабліва за тых, хто ў гэты час найбольш нашай малітвы патрабуе. Пане наш Божа, учыні, каб мы з радасцю Табе служылі, бо толькі ў самаадданым служэнні Табе, Стварыцелю ўсяго добрага, мы можам знайсці трывалае і поўнае шчасце. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Даниила. Повстання у той час Михаил, князь великий,
які стаіць для абароны сыноў народа Твайго. І надыдзе цяжкі час, якога не было з таго моманту, калі пачалі існаваць народы, аж да гэтай пары. І ў той час збавіцца народ Твой, кожны, каго знойдуць запісаным у кнізе, і многія з тых, хто спіць у пыле зямным, абудзяцца. Адны да вечнага жыцця, другія на вечную ганьбу. І тыя, хто мудры, будуць ззяць, як свяцілы небясхілу, а тыя, хто навучыць многіх справядлівасці, як зоркі на вечную вечнасць. Гэта Слова Божае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго, Ён лёс мой трымае, Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Там урадуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані, і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Чытанне паслання да габрэяў. Кожны святар штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Хрыстус, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены як падножжа ног ягоных. Бо Ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі тых, каго асвячаюць. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чувайте весь час и молитеся, каб вы могли стать перед Сыном Человечим. Аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «У тыя дні пасля таго ўціску зацьміцца сонце, і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на аблоках з вялікай сілай і ў славе. Ён пашле тады анёлаў сваіх і збярэ выбраных сваіх ад 4 вятроў, ад краю зямлі да краю неба. Вучыцеся на прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускаецца лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца гэта, ведаеце, што блізка ён, пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не міне пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта. Неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць. А пра дзень той альбо гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі Айцец». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Калі ўжо пачынаюцца гэтыя фрагменты Евангелія, дзе Езус прадказвае і сваё другое прыйсце, і дзень панскі, які настане, то гэта таксама ўжо сведчыць пра тое, што ў касцёле заканчваецца літургічны год. То бок праз 2 тыдні, па сутнасці, у нас будзе ўжо новы год. Касцёльна-літургічным распачнем адвент. І гэты літургічны год касцёльны, складзены з чытанняў, з розных формаў, знакаў літургічных, ён якраз такі нас вядзе да таго. Мы пачынаем ад таго, што чакаем на прыход Хрыста, на гэты першы. Потым мы перажываем з ім яго пачатак публічнай дзейнасці, потым муку, смерць, васкрасенне, потым жывём вось гэты час, звычайны перыяд пасля спаслання Духа Святога. І ўрэшце, як лагічна, гэты год вядзе нас да таго, каб мы задумаліся, а што будзе ў канцы. І вось сёння мы ўжо становімся удзельнікамі гэтага слова. Сёння зноў Бог запрашае нас паразважаць пра вось тое, куды ідзе гісторыя, а можа яшчэ лепш паразважаць пра тое, куды ідзе мая гісторыя, гісторыя майго жыцця. Яна мусіць мець канец. Мы жывем у гэтым часе, як мы на уроках гісторыі мы малявалі стрэлачку, то бок яна ідзе наперад. Мы ведаем, што яна можа мець гэты зямны канец. Канешне, душа чалавека не смяротная, тут няма пытанняў, чалавек вечны. Але вось гэта канкрэтная гісторыя. У часе і прасторы яна мусіць мець свой канец. І вось я калі раней так неяк разважаў над гэтымі словамі, як чуў, як Езус пачынае прадказваць уціск, гэтыя складаныя часы і сваё другое прыйсце, я чамусьці меў такую асацыяцыю, як у школе. Памятаю, вось, звычайна настаўнік, такое здаралася не раз у маім жыцці, што задачніку кантрольную, кажа, вот первый вариант, второй вариант, вось, вот задание вам, все, пишите, у вас тут полгадзіны, я зараз выйду, но я приду, так что не списывать, да, и выходзіць. Ну і все такія сядзяць, так, спакуса вялікая. Хтосьці пачынае даставаць шпаргалкі, нешта пачынае там глядзець, хтосьці думае, ціхо, ты ж зараз прыйдзе, да, там як бы вось, і хтосьці больш свабодна сябе адчувае, хтосьці больш так напружана, да, як бы вось, калісьці, калі я вось раней чытаў гэтыя тэксты, як бы я такое ўражанне меў, што Езус троху як такі настаўнік, так, што кажа, слухайце, як бы тут маеце свабоду, жывіце, але ведаеце, што я прыду, да, я прыду і ўсё ўбачу, і буду ведаць усе чыны твае, ўсё выйдзе наяў. І вось заўсёды такое першае, пра што гэтае слова мне казала раней, што настаўнік, сапраўдны настаўнік Христос запрашае проста пра яго памятаць, бо гэта дапамагае, каб потым не аказацца ў цяжкой сітуацыі. Але вось
гэта было так троху раней. Сёння адчуваю, што хачу вас, дарагія браты і сёстры, таксама запрасіць, паразважаць, можа, не пра гэтыя нейкія адлеглыя часы, калі нябёсы будуць рушыцца, да, калі ўсё скончыцца. Мы не ведаем, калі гэта адбудзецца, як гэта адбудзецца, але у гэтым слове Езуса тут таксама ёсць змешчаны канец нашага жыцця кожнага з нас. Менавіта маёй гісторыі. І гэта тое, над чым я сапраўды павінен разважаць. Можна задацца такім пытаннем, што ўвогуле у жыцці чалавека ёсць нязменнага. Што ніколі не мяняецца. Якія рэчы мы можам назваць? Калі так задумацца, то бачым, што амаль такіх рэчаў няма. Калі чуем такую фразу «І зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца». Мяне гэтая фраза здзівіла, таму што тое, што мы заўсёды ведаем, што у жыцці чалавека многа мяняецца, гарады строяцца, руйнуюцца, але сонца заўсёды свяціла, зоркі заўсёды свецяць, дзень змяняе ноч, ноч змяняе дзень, ёсць штосьці нязменнае. А Езус кажа, што прыйдзе у жыцці чалавека такі момант, калі яму тое, што здавалася нязменным, знікне, зменіцца. Усё. Нават тое, што як сонца зоркі здавалася. Я думаю, што сярод нас ёсць тыя людзі, которые, можа, альбо моцна, альбо хаця бы трошкі падобны досвед у жыцці перажылі, калі памянялася ўсё, што ўжо здарылася штосьці, што не будзе так, як было раней. Это такі вельмі моцны досвед у жыцці. І бачым, якая вялікая міласэрнасць Хрыста, што Ён пра гэта нам гаворыць. Ён гаворыць нам не простыя рэчы, але сёння Ён хоча да нас данесці такую праўду, рэальную, што у жыцці кожнага з нас будзе такі момант, калі ўсё памяняецца, ўсё знікне, ўсё зменіцца. І ці я увогуле пра гэта разважаю. Як некаторыя кажуць псіхолагі, так што адной рэчы можам быць дакладна пэўныя, што кожны з нас памрэ, гэтую зямную смерць перажыве. Але вельмі часта мы жывём, як быццам бы гэтага з намі не здарыцца, што гэта нас не датычыць. Нас не датычыць, што мы памром. Мы часта жывём так, як быццам бы мы не ўсведамляем сабе, што нашыя блізкія памруць. Мы не хочам пра гэта думаць. Пра гэта думаць страшна, таму мы пра гэта не думаем. Чаму пра гэта страшна думаць? Таму што мы не ведаем, як у такіх сітуацыях тады паступаць. Мы адчуваем бяссільнасць, што мы не падрыхтаваныя да такіх сітуацый. І таму, якую тактыку выбірае чалавек? Не буду пра гэта думаць, буду жыць так, як быццам бы гэта не прыйдзе. Але гэта ж падман, браты і сёстры, гэта прыйдзе. І ўсё тое, чым мы сёння жывём, для каго мы жывём, на што мы спадзяёмся, пра каго, пра што клапоцімся, аб чым марым. Гэта ўсё, яно вельмі крохкае. Мы не ведаем ані часу, дня, гадзіны, калі гэта знікне, калі я памру, калі хтосьці з блізкіх памрэ, калі, можа, мой маёнтак знікне, можа, я збанкрутую. Гэта ўсё вельмі рэальна, гэта магчыма. І Христос пра гэта кажа, што не мяне пакаленне гэтае, калі ўсё гэта станецца, што ў жыцці кожнага чалавека прыйдзе момант, калі нябёсы, зоркі, увесь фон майго жыцця будзе іншы. І пытанне такое. Можа, пытанне не пра тое, ці буду я ў такія моманты сільны ці бяссільны. Кожны з нас будзе ў гэты момант бяссільны. Але гэтая бяссільнасць можа быць рознай. Эта бяссільнасць можа мяне знішчыць. Яна можа мяне так спужаць, так мяне накрыць, ахінуць, што мяне гэта, я з гэтым не спраўлюся, я не прыму і буду ад гэтага уцякаць. А магу гэта прыняць. Магу гэта прыняць эту бяссільнасць інакш. Езус кажа, што выбраных сваіх Сын чалавечы збярэ. То бок я магу ва ўсёй гэтай бяссільнасці зразумець,
што я не адзін. І вось што хоча Христос сёння сказаць нам. Ён кажа нам: да, не пужайся, калі ласка, хоць вельмі страшна гэта гучыць. Усё зменіцца, усё знікне. Але ёсць варыянт, каб ты быў гэтым не адзін. І гэты варыянт я. Я, маё слова. Так кажа нам Христос. Ён кажа: неба і зямля прамінуць, слова маё не праміне. І вось адказ на гэтае пытанне. Што адзінае, нязменнае ёсць у гэтым свеце? Толькі Божае Слова. Ён, як яго сказаў, ён яго ніколі не змяняе. Бог, у адрозненне ад нас, людзей, заўсёды верны свайму слову. І толькі на гэтым ягоным слове трымаецца сусвет, трымаецца натура чалавечая, трымаецца ўсё на гэтым ягоным слове, таму што яно ёсць праўдай. І вось цяпер пытанне да нас, браты і сёстры. Ці я у сваім жыцці хоць трошкі фокусірую свой позірк на гэтым слове? Ці я ведаю гэтае слово? Ці я веру гэтаму слову? Веру – гэта значыць, ці прымаю гэтае слово усім сваім сэрцам і раблю тое, пра што гэтае слово мне кажа. Ці выконваю гэтае слово? Гэта пытанне. Бо ўсе мы слова чуем тут. Чуем, калі чытаем Біблію, чуем, калі дзелімся ў супольнасцях нашых Словам Божым. Але гэта яшчэ не азначае, што мы гэтым словам жывём, што мы ў гэтае слово верым. А Христос нам кажа: слухай, вось табе, як такі вобраз, ведаеце, ратунковае кола. Ён кажа: вазьмі сабе, калі ласка, яго. Калі прыйдзе патоп, ты будзеш ведаць, што з ім зрабіць. Вось чымсьці, чым ёсць Слова Божие для нас. Гэта тое ратунковае кола, ці гэта такі, ведаеце, жылет непатапляемы, да, што я яго нашу. З мяне смяюцца, як ты апрануўся, я хожу, уявіць сабе, ў жылеце гэтым, да? Вот. Незразумела, чаму яго нашу, цяжэй з ім хадзіць. Гэта пэўны высілак, але я ведаю, што прыйдзе момант, калі яно мяне ўратуе, калі я не патану ў сваёй бяссільнасці. І вось глядзіце, якая вялікая міласэрнасць Божая, што Ён гэтае слова нам дае, што Ён прыходзіць да нас і кажа: слухай, прыйдзе такі момант, але з табой застануся я. З табой я застануся. І у цябе ёсць час, каб са мной пазнаёміцца. Вельмі добрае практыкаванне такое для нас. Я думаю, да гэтага запрашаю і сябе асабіста, і вас, браты і сёстры, сёння такое зрабіць. Пастарацца рэальна усвядоміць сабе, што жыць мне засталося 2-3 дні. От ці буду я рабіць тое, ці буду я жыць так, як бы жыў, калі пра смерць не думаю? Ці штосьці зменіцца ў маім жыцці, калі я зразумею, што жыць мне тыдзень, жыць 3 дні? Паспрабую гэта сур'ёзна сабе ўявіць. Што б я тады рабіў? За якія вартасці бы змагаўся? З кім бы я пагаварыў? З кім бы я паяднаўся? Каго бы я прабачыў? Вось такая думка пра смерць, яна не для таго, каб мы хадзілі ў страху. Гэта думка пра смерць, якую дае нам Христос, толькі для таго, каб нашае жыццё было прыгожым, каб нашае жыццё было якасным, каб мы сапраўды ведалі, чаго мы хочам. Гэта думка вельмі дапамагае. І вот тое, што ўся наша натура, наш страх адкідвае гэтыя думкі, я запрашаю вечарам, можа, на малітве, наадварот, усвядоміць сабе, паглядзець страху ў вочы. Гэта ж будзе. Што я буду рабіць? Як я буду жыць? А потым, пасля такога разважання, сказаць сабе такія словы: але добра, яшчэ трошку часу у мяне ёсць. Яшчэ час у мяне ёсць. Да? Як я цяпер буду жыць? Вось. Так мы, можа, зробім, запрашаю да гэтага. І запрашаю таксама, калі страшна пра гэта думаць, прызываць Бога, прызываць Духа Святога. Ён Пан жыцця і смерці. Ён той, хто хоча з намі быць у гэтым усім. Ён абавязкова будзе, калі мы дазволім Яму дзейнічаць у нашым жыцці. Амén. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Адзінароднага,
перад усімі. Адораныя надзеі вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Молимся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі аб здароўі, Божым благаслаўленні для ўсіх парафіянаў з нашай парафіі, а таксама для сем'яў Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Аб адпушчэнні грахоў і жыцці вечным просім для памерлай Ганны. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы ўмелі прыняць Тваю дапамогу праз Хрыста, Пана нашага. Господи,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Ласкавый Ойча, нехай ахвяра, якую мы Тебе складаем, навучить нас жить для Тебе, и да поможет нам досягнуть вечного счастья, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Обновлено и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху, каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 вам Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам, святым айцом Піо і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися во имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бог Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий,
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Маё шчасце ў блізкасці да Бога. Я спадзяюся на Пана.
Тебе Божа судония законы, Золото узниклые сталые намеры. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Твоя присутность, Твоя присутность, невыполнена у сердце перед Тобою, мой Бог, Евангелие усилия такой любови Твоей. Перед Тобою, мой Бог, Евангелие усилия такой любови перед Тобою, мой Бог, Евангелие усилия такой любови Молимся.
Можа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі пакорна Цябе просі, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх, праз Хрыста Пана нашага. Паслухайце яшчэ, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім хочацца падзякаваць за усялякае дабро, якое ад вас дасвядчаем, за кожную малітву, ахвяру, дапамогу. Падзяка вялікая тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем. У чацвер 21 лістапада успамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі. У пятніцу 22 лістапада успамін святой Цэцыліі, панны і мучаніцы, заступніцы касцёльнага спеву, усіх харыстаў і арганістаў. У наступную нядзелю, 24 лістапада, гэта апошняя нядзеля звычайнага перыяду, урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету. І зборы ахвяравання ў той дзень будуць прызначаны на патрэбы міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Прыгадаем, што на працягу гэтага месяца лістапада кожны панядзелак, сераду і пятніцу о 18:45 у нас трываюць катэхезы аб хрысціянскім утаямнічанні, аб усведамленні сабе ласкі хросту, якую кожны з нас мае. Запрашаем, можна яшчэ на гэтыя катэхезы хоць на парачку трапіць, прыйсці, паслухаць. Прыгадваем, што ў нашай парафіі ёсць ініцыятыва «Век жыві, век вучыся», асабліва для людзей, якія маюць троху часу і хацелі бы неяк так развівацца, нешта парабіць, сустрэцца з цікавымі людзьмі, то розныя заняткі, майстар-класы у нас ёсць у парафіі. Прынамсі, так два разы на тыдзень нешта ёсць. Паглядзіце, калі ласка, на дошцы аб'яваў, што будзе на гэтым тыдні. Аб'ява для тых, хто запісаўся на вандроўку па славутых мясцінах, якая адбудзецца ў наступную суботу 23 лістапада. Аб'ява наступная, што выезд адбудзецца о 8:00 з паркоўкі каля светафора. Светафора ў сэнсе магазина светафора. Пры сабе абавязкова, калі ласка, майце пашпарт, таксама штосьці так укінуць у рот, перакусіць і ваду. Такая аб'ява, што у адвенце з 13 по 15 снежня, то бок з пятніцы вечара да абеду нядзельнага, адбудуцца ўжо другія выходныя з Францішкам, на якіх запрашаем усіх дарослых людзей ад 18 аж до 110. Вось гэта такі час, каб засяродзіцца духоўна, каб таксама падрыхтавацца, можа, глыбей да перажывання Божага нараджэння, чэрпаючы з вопыту святога Францішка. Вось. Запісацца можна праз запаўненне анкеткі на сацыяльных сетках парафіі, на сайце, альбо у мяне. І таксама яшчэ і ў гэту нядзелю аб'явім, бо людзі пытаюцца, адпуска трэба планаваць. Вось, а калі пілігрымка будзе ў наступным годзе, то адказ такі, што пілігрымка ў наступным годзе, маладзечна Буцлаў, которая пешая, будзе з 30 чэрвеня па 4 ліпеня. Таму, калі трэба ўжо отпуск планаваць, то вось туды абавязкова плануйце. І прыгадаем вам таксама, што з месяца снежня, пачынаючы з новага літургічнага года, мы з братамі-святарамі будзем наведваць хворых нашай парафіі штомесяц. І з сакраментамі. То бок гэта магчымасць для нашых хворых альбо старэйшых людзей, якія не могуць ужо хадзіць у касцёл у нядзелю, то хаця б раз у месяц, каб да іх прыйшоў брат з сакраментам споведзі, святой камуніі, калі ёсць патрэба, то і намашчэння хворых. Гэта таксама выраз нашага клопату усіх пра нашых хворых. Вось таму захвочваем запісваць. Запісаць можна на картачцы ў закрыстыі, вось імя, прозвішча хворага, адрас, ну і кантактны нумар, з кім кантактавацца, каб прыехаць. І звычайна будзем ездзіць падчас кожнага другога тыдня месяца. Бо, хутчэй за ўсё, кожны другі чацвер, пятніцу месяца будзем наведваць нашых хворых. Вельмі захвочваем не стесняцца запісваць. Ну і здаецца ўсё. Шчыра вам дзякую за супольную малітву.
Примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякує хвалу Богу. Святый Архангеле Михаил, Супраць спокусов і пастать Злого Духа, будь нам обороной.